могли, каб сведчыць перад светом, што з мёртвых ты паўстаў у хвале. Калісьці скончыцца вандроўка, і праз тваё уваскрасенне у дом Айца з табой мы увойдзем, каб там вячэраў разам з намі. Калісьці скончыцца вандроўка, у дом Айца з табой мы увойдзем, у дом Айца з табой мы увойдзем, каб там вячэраў разам з намі. О несмяротны валадару, табе, Айцу Святому Духу, зямля і неба хай спяваюць гімн вечнай славы. Аллилуйя. А дзень да вечара схіліўся, і змрок зямлю ўжо ахінае. Святло святла застанься з намі, каб сэрцы нашы запалалі. Радуймася, хрысціяне, бо Христуса з гробу встане, даравала нам збаўленне. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Патрыярхі рады сталі, што ў адхланях прабывалі, як збавіцеля даждалі. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. У ім'я Отця і Сина і Духа Святого. Amen. Pan z wami. I z duchem Twoim. Chrystus, ustawszy z mертвых, больше не помирая. Смерть уже не має над ним улады. Аллилуйя. Гэтымі словамі Святого Писания починаем святую мшу у период великодный и заносим наши супольные молитвы до нашего Отца Небесного, дякуючи за хвяру Его Сына, за некончонцуюся любовь Бога до нас. Представим Богу наши просьбы, наши интенции. Особливо будем молиться за померлого Збігнєва Заблоцкого у 13-ту годовину смерти, выпрошиваючи для его ласку пробывания сирот збавленных у небе. А на початку перепросим Пана Бога за наши провины, как мы могли с чистым сердцем скласти на святейшую ахвяру. Сповядаюся Богу Всемогутному и вам, браты и сестры, что сгрешил я вельми думкою, словом, учинком и занедбанием. Моя вина, моя вина, моя вельми великая вина. Тому прошу Найсвятейшую, завсёды Панну Марию, усіх анёлов и святых, и вас, браты и сестры, помолиться за меня до Пана Бога нашего. Нехай змилуется над нами Бог Всемогутный и, отпустивши нам грехи, доведя нас до життя вечного. Пане, змилуйся над нами.
над нами. Христе, змилуйся над нами. Христе, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Пане, змилуйся над нами. Молимся. Усемагутны Божа, аднаві нас гаючай ласкай пасхальдай таямніцы, каб мы, адышоўшы ад зямных недасканаласці, сталі падобнымі на нашага Айца, які ў нябёсах, праз Пана нашага Езуса Христа, Твайго Сына, які з Табою жыве і валадарыць у еднасці Духа Святога, Бог праз усе векі вечныя. Амен. Читання книги Дзеяў апостолаў. У тыя дні, калі адпусцілі Петра і Яна, яны прыйшлі да сваіх і паведамілі, што сказалі ім першасвятары і старэйшыны. Калі іх выслухалі, узнялі разам голас да Бога і сказалі: «Валадару, Ты стварыў неба і зямлю, і мора, і ўсё, што ў ім. Ты праз Духа Святого вуснамі Айца нашага Давіда, слугі Твайго, сказаў: чаму бунтуюцца язычнікі і народы задумалі марнае, паўсталі каралі зямныя, і валадары сабраліся разам супраць Пана і супраць памазаніка Яго. Бо сапраўды сабраліся ў гэтым горадзе супраць святога слугі Твайго Езуса, якога Ты намасціў, Ірад і Понцій Пілат, разам з язычнікамі і народам Ізраіля, каб учыніць тое, што Твая рука і Твая воля предвызначыла. І цяпер, Пане, паглядзі на пагрозы іхнія і дай слугам Тваім з усёй адвагою абвяшчаць Слово Твое. Выцягні сваю руку дзеля аздараўлення. Няхай стануцца знакі і цуды у імя святого слугі Твайго Езуса. І калі памаліліся, затрэслася месца, на якім яны сабраліся, і ўсе напоўніліся Духам Святым і адважна абвяшчалі Божае Слово. Гэта Слово Божие. Щасливые усе, хто повірив Пану. Щасливые усе, хто повірив Пану. Чому бунтуються язичники, народи задумали марное? Повстають королі землі, і сиходяться разом князі, супроть Пана і помазанника Його. Порвем їхнє кайдани і скинем себе їхняє ярмо. Щасливые усе, хто повірив Пану. Той, хто живе у небесах, посмяется, Пан буде насміхатися з їх. Тады скаже им у гневе своим и сполохає их своей лютостью.
Я намастил короля моего на Сионе, на святой горы моей. Счастливые усе, кто поверил Пану, обвещу постанову Пана. И он мне сказал: ты, сын мой, я тебе сегодня народил. Проси у меня и дам народы успадшему тебе, и межи земли во уладание твое. Ударишь их железным кием, разобьешь их, як посуд гончара. Счастливые усе, кто поверил Пану. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Коли ж ви воскресли с Христом, шукайте того, что у вышинях, где Христос сядет праворуч Бога. Аллилуйя, аллилуйя, аллилуйя. Пан з вами. С Духом Твоим. Czytanie Świętego Ewangelia powodle Jana. Хвала Тебе, Пане. Był wśród faryzejów człowiek po imieniu Nikodem, один z prawodyrów judejskich. I on przyszedł do Jezusa w nocy i сказал Jemu: Rabbi, my wiemy, że Ty przyszedł od Boga jak nastawnik, bo nikt nie może czynić takich cudów, jak Ty czynisz, kiedy nie będzie z nim Boga. Jezus odkazał Jemu: Сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца нанова, не можа убачыць Божага валадарства. Нікадэм кажа яму: як можа чалавек нарадзіцца, калі ён стары? Ці ж можа ён другі раз увайсці ва ўлоне маці сваёй і нарадзіцца? Езус адказаў: сапраўды, сапраўды кажу табе, хто не народзіцца з вады і духа, не можа увайсці ў Божае валадарства. Тое, што нарадзілася з цела, ёсць целам, а што нарадзілася з духа, ёсць духам. Не здзіўляйся таму, што я сказаў табе, трэба нарадзіцца нанова. Дух вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся ад духа. Гэта слова Пана. Хвала Тебе, Христе. Присядьте, калі ласка. Фарысей Нікадэм уначы прыходзіць на размову з Езусам. Ён хацеў адчыніць тое, што сапраўды і чым жыве так на сапраўды. Хацеў адчыніць сваё сапраўднае «я». Хоць быў духоўным настаўнікам сам, але ён не палохаўся казаць пра свае пытанні, пра сваю неўпэўненасць. Ён хацеў паразмаўляць пра сваю духоўную барацьбу. Падчас дыялога з Езусам мы чуем, як Нікадэм вызнае сваю, а можа не толькі сваю, але веру у Езуса Хрыста
як Божага настаўніка. Рабі, мы ведаем, што ты прыйшоў ад Бога як настаўнік, бо ніхто не можа чыніць такіх цудаў, як ты чыніш, калі не будзе з ім Бога. Адказваючы, Езус кажа, што трэба нарадзіцца нанова. Здзіўлены Нікадэм пытаецца, гэта немагчыма. Як стары чалавек можа нарадзіцца нанова? Езус адказвае, што сапраўды кажу табе, калі хто не народзіцца з вады і духа, не можа ўвайсці ў Божае валадарства. Езус адчыняе праўду аб Божае нараджэнне, духоўнае нараджэнне з вады і Духа Святога. Што толькі тады, калі чалавек нанова народзіцца ў Духу Святым, тады для яго адчыняецца сапраўдная Божая моц. Гэта намёк на ўстанаўленне сакраменту хросту, а таксама на патрэбу атрымання сакраменту хросту, які дазваляе нанова нарадзіцца да годнасці дзяцей Божых. Таксама, па-першае, гэта адчыняе дарогу да прабывання ў паўнаце Божай ласкі, дзе можам карыстацца з Божай ласкі ўжо тут, на зямлі. А па-другое, гэта магчымасць карыстацца з Божай ласкі, з Божых сакраментаў і ў паўнаце Божай любові у будучым свеце, у валадарстве нябесным. Умілаваныя у Хрысце Пану, браты і сёстры, адраджэнне з вады і Духа Святога – гэта сапраўдны Божы дар. Гэта дзякуючы дзеянню Духа Святога мы так сапраўды можам маліцца. Без дару Духа Святого мы не маглі б гэтага чыніць. Мы не маглі б сапраўды любіць Бога і прагнуць Бога ў паўнаце. Бо гэта Божы дар. Дзеянне Духа Святога – гэта таямніца. Таямніца, якой мы зразумець не можам, але дзеянне Духа Святога – гэта таямніца, але праўда. Як кажа далей Езус, мы не ведаем, як гэта адбываецца. Бо Дух вее там, дзе хоча, і голас яго чуеш, але не ведаеш, адкуль прыходзіць і куды ідзе. Так ёсць з кожным, хто нарадзіўся ад Духа Святога. Кажды наш кірунак, кажды мой выбар шмат ад чаго залежыць ад Святога Духа і чы я адчынюся на яго дзеянне. Бо калі ў штодзённых турботах, у гэтай штодзённай барацьбе за хлеб паўсюдны, у сваіх жыццёвых клопатах мы можам не знаходзіць часу на то, каб затрымацца і прыслухацца да голасу душы. І калі я перастану быць чулым, я магу не пачуць натхнення Духа Святога. Мы, якія атрымалі дар новага нараджэння падчас сакраменту хросту, мы, якія умацавалі сваю веру, дзякуючы дарам Духа Святога падчас сакраменту біжмавання, але таксама мы, якія далей падатныя спакусам і паддаёмся ім, мы не раз слабыя, просім сёння Езуса Хрыста, каб умацаваў нас у Духу Святым, каб аднаўляў на дары Духа Святога, каб мы атрымалі гэтую Божую моц, моц Духа Святога на галоўным шляху
нашай хрысціянскай веры, да нябеснай айчыны, да дому нашага Айца ў небе. Аман. Христос з'яўляецца дарогай да Айца, таму праз Яго скіруем нашыя просьбы да ўсемагутнага Бога. Молімся за святы касцёл, каб ён пашыраўся праз руплівасць у веры новаахрышчаных. Цябе просім. Молімся за чалавецтва, каб усе людзі спазналі сапраўдны спакой, які можа даць толькі Христос. Цябе просім. Молімся за хворых і церпячых, каб уваскрослы Христос быў для ўсіх суцяшэннем і надзеяй. Цябе просім. Молімся за парафіі, якія перажываюць крызіс, каб яны аднавіліся праз супольную малітву. Цябе просім. Молімся за нашых блізкіх змарлых, за Заблоцкага Збігнева ў 13-ю гадавіну смерці, каб яны, дзякуючы нашай супольнай малітве і ахвяры Езуса Христа, з радасцю ўвайшлі ў брамы неба. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Молімся за нас тут сабраных, каб намі кіраваў Божы Дух. Цябе просім. Выслухай нас, Пане. Міласэрны Божа, дзякуем Табе за дар новага нараджэння ў святым Хросце і просім узмацні веру Твайго касцёла праз Хрыста Пана нашага. Амен. Заспяваем песню все, Аллилуйя, Пан живе, на світанні ён воскрес, избавление нам принес. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Хай спяває Божий люд, і аллилуйя славять суд. Тешся, маті, бо син твой, зновку з нами і з тобой. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Моліцеся, брати і сестри, каб мою вашу ахвяру прийняв Бог Отець Усемогутний. Няхай Пан Бог прийме ахвяру з рук Твоїх на прославлення і хвалу ім'я Свого, а так само на користь нам і всьому Костюлу Святому. Пане наш Боже, просім, приймі дари святкуючого костюла, якому Ти подарував великодную радость і приведи його до вічного щастя у небі, праз Христа Пана нашого. Амен. Пан з вами. І з Духом Твоїм Угору серці. узносим їх до Пана. Подякуємо Пану Богу нашому. Годно гэта і справедливо. Сапраўды годна гэта і справядліва, слушна і збавенна. Каб мы Цябе, Пане, заўсёды славілі, а асабліва ў гэты час больш урачыста абвяшчалі Тваю хвалу, калі Христос быў ахвяраваны як нашая Пасха. Праз Яго сыны святла нараджаюцца да вечнага жыцця, а для вернікаў адчыняюцца брамы валадарства нябеснага. Ён сваёю смерцю перамог нашую смерць, а Яго з мёртвых паўстанне стала задаткам нашага ўваскрашэння. Таму адкупленае чалавецтва ва ўсім свеце радуюцца васкрасенню Хрыста, а хоры анёлаў разам з усімі святымі спяваюць Табе гімн хвалы, няспынна усклікаючы. Святый, святый, святый Пан Бог усемогутный, небо и земля полные хвалы Твоей.
Осанна на вышинях, благословленный той, який идет в имя Божие, Хосанна на вышинях. Сапраўды, Божа, Ты святы крыніца усялякай святасці. Таму просім Цябе, асвяці гэтыя дары расою Духа Твайго, каб яны сталіся для нас целам і крывёю нашага Пана Езуса Хрыста. Ён, калі дабравольна выдаў сябе на мукі, узяў хлеб і, падзяку Табе складаючы, ламаў і раздаваў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і ешце з гэтага ўсе, бо гэта ёсць цела маё, якое за вас будзе выдана». Падобным чынам па вячэры ўзяў келіх, зноў Табе падзяку складаючы, падаў сваім вучням, кажучы: «Бярыце і піце з яго ўсе, бо гэта ёсць келіх крыві маёй, новага і вечнага запавету, якая за вас і за многіх будзе праліта дзеля адпушчэння грахоў. Гэта чыніце на маю памяць». Гэта вялікая таямніца веры. Абвяшчаем смерць Тваю, Пане Езу, вызнаем Твое воскресенье и чакаем Твоего прыйсця ў хвале. Успамінаючы смерць і з мёртвых паўстання Твайго Сына, ахвяруем Табе, Пане, хлеб жыцця і келіх збаўлення, дзякуючы, што ўчыніў нас годнымі стаяць перад Табою і служыць Табе. Пакорна молім Цябе, каб усіх нас, прымаючых цела і кроў Хрыста, Дух Святы сабраў адно. Памятай, Пане, пра касцёл Твой рассеяны па ўсім свеце, удасканалі яго ў любові, разам з папам нашым Львом, біскупам нашым Уладзімірам і ўсім духавенствам. Памятай таксама пра братоў і сясцёр нашых, якія паснулі ў надзеі на ўваскрашэнне, пра Збігнева і пра ўсіх, хто ў Тваёй ласцы адышоў з гэтага свету, і дазволім убачыць святло аблічча Твайго. Просім Цябе, змілуйся над усімі намі, каб мы заслужылі ўдзел у жыцці вечным, у еднасці з Найсвяцейшай Багародзіцай Паннай Марыяй, са святым Юзафам яе абраннікам, са святымі апостоламі, са святым Міхалам Арханёлам і ўсімі святымі, якія спрадвеку падабаліся Табе, каб з імі і мы хвалілі і праслаўлялі Цябе праз Сына Твайго, Езуса Хрыста. Праз Хрыста, з Хрыстом і ў Хрысце, Табе, Божа Ойча ўсемагутны, у еднасці Духа Святога, уся пашана і хвала, праз усе векі вечныя. Называемся дзецьмі Божымі і імі з'яўляемся, таму асмельваемся казаць: «Ойча наш, который ёсць у небе, свяціся імя Тваё, прыйдзі валадарства Тваё, будь воля Твая, як у небе, так і на зямлі. Хлеба нашага штодзённага дай нам сёння, і адпусці нам правіны нашы, які мы адпускаем вінаватым нашым. І не ўводзь нас у спакусу, але збаў нас ад злога». Просім Цябе, Пане, збаў нас ад усяго злога, дай ласкава супакой у дні нашыя, дапамажы нам у міласэрнасці Тваёй, каб мы былі заўсёды вольны ад граху і захаваны ад усялякага неспакою, чакалі спаўнення шчаслівай надзеі і прыйсця збаўцы нашага Езуса Хрыста. Бо Тваё валадарства і моц і хвала навекі. Пане Езу Хрыста, Ты сказаў апостолам Тваім: «Супакой пакідаю вам, супакой мой даю вам». Просім, не зважай на грахі нашыя, але на веру касцёла Твайго, і будь ласкавы згодна з Твоей воляй, адарыць яго супакоем і еднасцю, які жывеш і валадарыш на векі вечныя. Amen. Супакой Пана няхай заўсёды будзе з вамі. И с Духом Твоим. Перадайце ближняму знак супакою.
свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, змилуйся над нами. Баранку Божий, який береш на себе грехи свету, одари нас упокоем. Вось баранак Божий, вось той, хто бярэ на сябе грахі свету, благаслаўлёная, пакліканая на вячэру ягоную. Пане, я не варты, каб ты ўвайшоў да мяне, але скажы толькі слова, а будзе аздароўлена душа. Обудился Збавца Божа, хто за нас життю отдав. Ён покинув смерти ложа, воскрес, як обіцяв. Заспіваєм пісню хвали, Пане наш з мертвих повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Владарить над злой ночей, сила смерти нищить смерть. Бог Збавитель пекла топча, одмыкае небо твердь. Заспеваем песню хвалы, Пане наш з мертвых повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Для мяне повстал ты, Пане, хай же дух мой с тобою мой. От грехов з мертвих повстане, злих привичок скине рой. Заспіваєм пісню хвали, Пане наш з мертвих повстали. Аллилуйя, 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 аллилуйя. Молимся. Пане наш Божа, глянь ласкава на народ Твой, які Ты аднавіў сакраментамі вечнага жыцця, і прывядзе яго да хвалебнага ўваскрашэння праз Хрыста Пана нашага. Амен. Пан з вами. И с духом Твоим. Нехай вас благословить Бог Усемагутный, Отец и Сын и Дух Святый. Амен. Идите у спокоя Христуса. Дякуємо Пану Богу. Радуйся, небо, владарка, бо той, кому ти єсть маті, з мертвих повстав згодно з словом, а ти молі за нас Бога. Аллилуйя, аллилуйя, з мертвих повстав згодно з словом.
радуйся ў небе, за нас маліся ў патрэбе, каб і мы ў небе спявалі, Бога і Цябе праслаўлялі.